Мне здаецца, што зараз нам зноў скажуць, што мы метагікі, якія прыкідваюцца гікамі, таму што ў мяне есть добрая гісторыя на гэты конт. Які ж каментар быў? Мы метагікі, якія не гікі, таму што мы не глядзім усё, мы ўсё не гуляем. Бо у нас ёсць сапраўдная праца. Ну не толькі гэта, таму што я не бачу ніякага сэнса жраць усё, што ёсць. Я не бачу ніякага сэнсу, ну мне там не падабаюцца эксклюзівы Sony, напрыклад. Яны мне там не падабаюцца, але... Таму што яны ўсе похожы на... Ну, яны аднолькавыя для мяне. І, ну, я тады не гік, гэта... Ну, добра. Вось, гісторыя такая. Я убіў у Ведзьмаре 10-200 гадзін на тое, каб яго прайсці, але я не дапрайшоў «Крыв і віно», апошні DLC. Таму што трэба было б яшчэ 200 гадзін забіць. Так. Вось, і я такі... У мяне з'явіўся час, і я буду праходзіць «Крыв і віно». І я яго адчыніў, пабегу 2 хвіліны і зайшоў на YouTube паглядзець сюжэт. У мяне тая ж самая гісторыя была з гэтым з Dark Souls'ом першым. Я пачаў яго гуляць, сустрэў першага боса, ён мяне забіў, і я такі, ну добра, YouTube, я іду да цябе. Слухай, я нагуляў Dark Souls першыя 1500 гадзін ці колькі. Мне больш у Dark Souls'е, чым у Animal Crossing'у. Я не ведаю, мне у Animal Crossing'у вельмі мала. Таму што ты не гуляеш. Бо я метагік. Ну так, канешне. Ты метагік набыў сабе Ring Fit. Ой, усё баліць зараз? Не ўсё баліць. Я прайшоў такі першы мір. Хто не ведае, што такое Ring Fit, гэта фітнес-кола, і да яго ідзе гульня. Яна ідзе як... Ну, ось калі вы памятаеце, ёсць Subway Surf. Тут таксама ты мусіш бяжаць, пракачваць свайго персонажа. Табе трэба бежаць за конт таго, што ты рухаешся сам. То есть табе трэба бежаць на месцы. Калі ты з кімсьці б'ешся, табе трэба выконваць якіясьці упражнення фізычныя. Я б не сказаў, што гэта гульня для тых, хто хоча там набраць цягліцную. Я ўжо таксама не памятаю. Ну вось, усе зразумелі. Гэта не для тых, але калі вы сядзіце дома, нікуды не ходзіце, вам не хочацца хадзіць да залу, то вось, вельмі добра. Я ўчора чуть не памер. Ты пасля гэтага попаліл адразу? Я пасля гэтага такі, а трэба ли мне паліць ввогуле? Можа, яно і не трэба, можа... Всё равно палю. І гэта вельмі дзіўна, бо я такі, ведаеш, калі першы раз я кідаў паліць, ось, ну, кідаў, я кінуў паліць за адзін дзень. Я таксама. То есть, ну, ось... На 9 год. Я вырашыў, што ўсё, я больш не палю, на наступны дзень я не паліў. Я не паліў 2 гады, мне здаецца, ці можа больш, а потым я зноў пачаў паліць, такі, ну гэта ж, ну, лёгка. Я ж бросаў, можна зноў бросіць. І я не магу зноў таксама зрабіць. Як гэта паўтарыць, я не ведаю. У мяне была такая тэма, я пахудзеў на 25 кіло, і гэта было вельмі нескладана для мяне, таму што, ну, такая, мне не трэба ніякай дысцыпліны, каб там правільна хаваць. Але зараз я сиджу на таблетках, якія не дазваляюць скінуць масу просто. Я заўсёды набіраю ацёк зноў. Што б я зараз не рабіў, нічога не атрымліваецца. Мне здаецца, з такім надвор'ем мы просто схуднем, нічога не рабя. Бо пот ідзе літрамі. Вельмі ў Вільнюсе спякотнае надвор'е. Колькі 29, мне здаецца. Это было 32 2 дні таму. Ну вось. І так дзіўна, у цябе ці вельмі спякотна, ці лівень. Чагосьці сярэдняга няма. Ну, гэта такі туманны альбіён таксама, так. Таму што надвор'е тут мяняецца па 20 раз за дзень, і гэта вельмі часам складана просто вытрымліваць гэта. Я гадаў, што у Піцеру вельмі дрэнная пагода. Піцеру ці Пітэры? Санкт-Петербургу. Вельмі такая дрэнная надвор'е, але Вільнюс не. Вільнюс яго пераплюнуў. Усім прывітанне, нашы даражэнькія сябры, гэта падкаст першы гікаўскі, у студыі Вадзім. Прывітанне, Вадзік. Прывітанне, Лёша. Я тебе ў першы раз паклікаў Вадзікам. Так, і мне прям передёрнуло от этого.
Хотим вам нагадаць про тое, што у нас ёсць цудоўны тэлеграм-канал, на якім выходзяць лепшыя навіны ў гэтай гульне. Таксама у нас ёсць вельмі шмат спасылак, дзе вы можете подпісацца на нас на розных падкаст-платформах. Гэта і так вы пераходзіце па адной спасылкі, а там вельмі шмат, бо можа хтосьці такі уважае, што там так, там вельмі шмат спасылак, там аднакі. Таксама ставце падабайкі на Яндекс.Музыкі, на Яндекс.Падкастах. Ці можна іх лічыць як асобныя? Гэта і ёсць асобны праект. Асобны праект. Ну вось. Там падабайкі, пашыруйце наш падкаст сярод сваіх сяброў. Та прыемнага праслухоўвання. Diablo Immortal стала адной з самых нізкаацэнёных гульняў карыстачамі Metacritic. Яе крытыкуюць за мікратранзакцыі. Як нечакана у мабільнай гульне мікратранзакцыі. Так. Ну, гэта... Ну, я лічу, што гэта, вось, заслужана. Калі яе прэзентавалі, казалі, што не будзе мікратранзакцыі, якія будуць уліяць на... геймплей. Так, на сілу персанажаў. І яны дадаюць мікратранзакцыі. Я глядзеў сёння перад запісам маленькі відос, і там вось ёсць прабуджэнне рэчэй тваіх. Каб прабудзіць гэтыя рэч, табе трэба выкарыстаць 1000 донатнай валюты. То есть гэтую валюту ты не можаш набыць у гульнявым якімсьці спосабам. Гэта толькі набыць за рэальныя грошы. Трэба 1000 гэтай валюты. Прадаецца ці 600, ці 1500. Ну я гэта як заўсёды. Так, і 600 каштуе там 9 евро, мне здаецца, наколькі я памятаю, а 1500 каштуе 24 евро. Есть такі. А навошта? Навошта такое рабіць? Ну, мне здаецца, што ў Blizzard, у Activision Blizzard ёсць жа падраздзяленне, якое называецца King, і яно распрацоўвае розныя мабільныя гульні. Давай пачнем з таго, што гэта зрабілі Tencent. Так, але мне здаецца, што манетызацыйную мадэль яны распрацоўвалі амаль што разам. Так. Ну, што, Blizzard каціцца ў пропасць, як мне здаецца. Вельмі шмат часу, таму што гэта пачалось же не зараз, гэта пачалось не год таму, а там больш. Гэта пачалось з уводам донатных ездавых маунтаў у WoW. А гэта было, калі я не памыляюсь, у катаклізме. Ну зараз у Blizzard ёсць 3 гульні, якія вось з найменшым балам. Гэта World of Warcraft Classic Burning Crusade. Таму што на Метакрытике яе таксама там 0,5, мне здаецца. Ого. Так. Я хацеў яе пагуляць некалькі там часу. Ну там вельмі шмат крытыкі з-за ботаў, якія просто напаланілі ў гульню. Таксама наш Warcraft Reforged. Yes. Так, таму што хаця мне здаецца, што... Але ў гэты спіс не трапіла Archlight Rumble. Але мне здаецца, што... Але ж на Метакрытике... Мабільныя праекты таксама ёсць. Там же ёсць Diablo. Цікава просто, хто гэта будзе гуляць, таму што, как мне здавалася, што ўсім зразумела, што вось гэта донатная памылка, і ўсё. Сама гульня па геймплею вельмі добра. То есть там няма такога, як у гэтым большасці мабільных гульн карэйскіх, аўташлях, вось гэта ўсё. Аўтавыкананне місій і так далей. Калі б не манетызацыя гульні, было б добра. Ну зрабіце вы гульню платнай, там за якіх $10, та дадайце Battle Pass, добра, цудоўна. Та дадайце якіх-небудзь скіноў, каб яно не ўплывала на гульнявы працэс. Мне вельмі падабаецца манетызацыйная мадэль у Guild Wars, калі ведаеш. Таму што ты саму гульню без дадаткаў можаш спампаваць проста так, бескаштоўна, але яе ж празвалі Fashion Wars. Мабыць, ты ведаеш. Так, таму што там вельмі шмат ідзе донату на мешку. Так, але нічога на гульнявы працэс не... Але гульня вельмі цудоўная. Гульня вельмі цудоўная. Я яе гуляў 10 год, мне вельмі падабалася. Так, мне брат падарыў, я такі, вау, цуд, вельмі добра было. Не буду гуляць. Не, я ў яе гуляў, мне здаецца, паўгады, дзесь так, а потым я пайшоў у універ.
А я скончыў універ, калі гуляў, і такі, ну ўсё, халява скончылася. Вось хто як і вучыўся. У мяне быў аднагрупнік, які заўсёды гуляў у Guild Wars на парах. У яго быў такі, ведаеш, 3G мадем у комаўскі, і ён заўсёды гуляў, ты ведаеш, першая аўдыторыя у нас універсітэта, і ён садзіўся на апошні рад, і на гэтым апошнім раду заўсёды гуляў ці World of Warcraft, ці ў Guild Wars. І яго былі там, у яго ў Guild War'се былі вельмі шмат персонажаў. Мне здаецца, што ўсе, якія там ёсць, усе класы, яны былі пракачанымі. І ўсё на парах. Слухаю, а 16 дадалі натыўную падтрымку кантролераў Joy-Con, і гэта вельмі цікава, таму што іх можна будзе карыстаць асобна адзін ад аднаго. І гэта вельмі яшчэ раз цікава, таму што, каб гэта зрабіць на камп'ютары, трэба проста вялікі бубен. Гэта для мяне добрая навіна, бо як я зразумеў, я змагу падлучыць джойконы да свайго айфона і гуляць у Genshin Impact, а з айфона уключыць трансляцыю на макбуке і гуляць у Genshin Impact. Ну гэта ж цудоўна. Не ведаю, чым тебе так падабаецца Genshin. Бо гэта добрая гульня. Не. Гачы дзевачкі, гэта цуд. Калі выйдзе на Switch, тады паспрабую, а пакуль не. Яны ж яшчэ гэтую падтрымку дадалі, у іх жа есть Apple Arcade, і вось мне цікава, як гэта будзе працаваць з Apple Arcade і з тымі гульнямі, якія ёсць зараз у Apple Arcade, таму што там вельмі шмат рознага дзіўнага контента, які толькі там можа быць. Цябе была калі-небудзь падпіска на Apple Arcade? Я цябе раю, таму што там ёсць вельмі шмат такіх гульняў, якія, ну, на Switch каштуюць там 5-10 еўра. І яны такія, ведаеш, што не тое, што гэта прям цуд, але, ну, яны добрыя, аб'ектыўна добрыя. Час забіць можа. Так. Вось, і мне цікава просто праз Apple Arcade паспрабаваць гэта ўсё, і там, не веду, мабыць, набуду якой-небудзь дзяржатель для джойконаў і телефона. Але ж у цябе ёсць звычайны кантролер. Так. І ён не падлудняецца, да? Падлудняецца. Ну, вось. Навошта табе джойконы тады? Я не ведаю, навошта мне гуляць на мабільнікі, калі ў мяне ёсць кансоль. Таксама пытанне так ёсць. Але мне просто цікава сачыць за тым, што зараз існуе у Apple Arcade, таму што мне здаецца, што Apple вось аркейдам прашупвала мяжу таго, як ім уварвацца ў гульню і увогуле ў гульнявы бізнес. Ну, на гэтым попрышчы, мне здаецца, у іх нічога не выйдзе. Слухай, вялікая карпорацыя, якая працуе над усім разам, плюс яна робіць жалеза. Таму што над Microsoft'ом таксама все смяяліся, калі яны пайшлі у напрамак Xbox'a. І там было вельмі гэта ўсё. Первый же Xbox, ён жа праваліўся ў продажах. Там у яго даже вось на хатнім рынку у Амерыцы у яго былі вельмі скромныя продажы. Але да сіх вось як існуе, ёсць плойка другая і ёсць Xbox арыгінальны. Існуе такое меркаванне, што вось ёсць усе гульні, якія былі цудоўныя на плойке, але і у іх можна больш добра пагуляць на Xbox'е. Мультиплатформу. Не, я не пра эксклюзівы кажу. Ну вось мне як здаецца, што хто зараз у нас вельмі гульнявыя кампаніі вялікія? Ну, Sony, Nintendo, Microsoft, Tencent. Ну, Tencent гэта больш мабільная гульня. А ты ўважаеш, што iOS будзе ўрывацца... Apple будзе ўрывацца на ПК? Ну, мабыць і так. Мне здаецца, што было б добра, калі б яны выпусцілі якую-небудзь прыставку стрімінгавую, дзе был бы Apple Arcade, і яна б каштавала там 90 якіх-небудзь еўра. Apple 90. Ну так. У іх шнур каштуе 30. Ну окей, там 200 еўра. Потому што за больш гэта набываць, гэта безумие. Вар'яцтва. Не ведаю, паглядзім. Калі нашы дзеці пабачаць штосьці гульнява ад Apple, то будзе... Яны ж выпускалі ўжо прыставку. Я не памятаю, якім-то годзе. У 90 якім-то там годзе яны выпускалі сваю прыставку. Ну слухай, яны і фотоапараты выпускалі, так што... Цікава, што атрымаецца з гэтага. Мне здаецца, што пачынаецца нешта цікавае. Цікавая навіна пад'ехала для любителей айфона. Ну давай, я слухаю.
Еўразвяз зацвердзіў адзін стандарт партоў зарадкі для ўсіх электронных прылад. І Ну, гэта USB Type-C. Ну і гэта добра, Гэта наконец-таки. вельмі добра. Калі ты можаш уставіць яго любым бокам. Хаця Lightning ты таксама можаш ставіць любым бокам, але ён каштуе як крыло ад самалёта. Не ў гэтым то толькі справа, таму што праз USB Type-C можна зараз перадаваць і... Ну ён хутчэйшы, чым Lightning. Так, можна яго попадлучыць і там, напрыклад, карыстацца маніторам. І гэта вельмі добра. Таму што колькі ўжо можна рабіць розныя правады і розныя дадаткі для розных дэвайсаў, давайте пра гэта забудзем, ужо не 2006. Калі ты памятаеш, там быў 30-пінавы каннектар адразу, потым быў Lightning, зараз яны перайдуць на Type-C. А мне здаецца, што айфоны перайдуць на Type-C пасля там айфона 15, напрыклад. Ну вось зараз яшчэ адзін будзе на Lightning, а потым, мабыць, ўжо будзе і на Type-C. Вось я не памятаю, як называлася зарадка для макбукаў, якая магнітная была. MagSafe. MagSafe, вось. Яны ж хочуць яе павярнуць. Ну, яны яе ўжо павярнулі. Так? Так. Ну, бо я памятаю прэзентацыю WWDC, і там было тое, што яны павярнуць гэтую зарадку ў новых макбуках. Я такі, Еўразвяз такі, робім усе Type-C. Ну там же для мабільных тэлефонаў. Не, для ўсіх электронных. Для ўсіх. Ну, гэта не вельмі зручна, таму што... Нават для вібратараў. У цябе ж таксама MacBook, і ты таксама... У цябе ж таксама MacBook, і ты таксама карыстаешся Type-C. І гэта незручна, таму што калі ты яго дзёрнеш, ён так жорстка ўстаўляецца, што ты можаш просто смесці ўсё са стола, і яно паляціць на пол. Калі у цябе MagSafe, і ты гэта дзёрнеш, ён просто адчэпіцца. І ўсё. А потым нічога не будзе. Усе правады Apple заўсёды рвуцца, і гэта ўсё... Чаму так? Навошта яны гэта робяць? Ну, таму што вось яны такія. Ты пакарыстаешся сваім проводам яшчэ там некаторы час і паглядзіш, што яны пачынаюць жаўцець, яны пачынаюць знашвацца, таму што у мяне... Ну, вось я не выкарыстоўваю гэтую зарадку ніяк. Ну, вось яна стаіць заўсёды дома, і просто я падлучаю MacBook ёй. І ўсё роўна, і яна неяк становіцца кепская, яна там крыху грэецца. І, ну, лайно. Павел Дурову официально анонсовал подписку Telegram Premium и подтвердил, что запуск плануется уже ў гэтым месяце. Ну все, здарылася. Будем зараз и за Telegram платить, але усе так перапалохались. Ты бачыў кошт? 3,49, мне здаецца, ці колькі там. 300 рублей России, мне здаецца, гэта каля $5. Я ўвогуле нічога не разумею ў расійскіх рублях. Ну вось гэта штосьці каля $5. Але гэта ж падпіска нічога не дае, вот ты яе можаш зрабіць, каб падтрымаць просто Telegram, таму што Telegram нават гэта лепшы месенджер, які існуе. Просто я не ведаю, што было б лепш. Месенджер ад Фейсбуку. Не, гэта лайно. Не слухайце мяне. Я набыў сабе новы телефон, я нават не пампаваў туды Facebook. Я такі, навошта ён мне Facebook? Да мне Фейсбука і няма, мне здаецца. Не, ён у мяне 10 ёсць, просто ён ляжыць, але я туды ніколі не захаджу, у мяне няма Фейсбука па самой там дадатку. Слухай, тут больш гэты прэміум тэлеграмаўскі, больш для ўласнікаў якіхсьці вялікіх каналаў, як мне здаецца. Бо тут вось загрузка файлов до 4 гигабайт. Ну гэта толькі ўласнікам тэлеграма. Бо каб фільмы грузіць. Так, мне здаецца, мала хто з нашых слухачоў ці ввогуле хтосьці там грузіць камусьці ў месенджер 4 гигабайта чагосьці. Таму што ёсць Google Docs. Так. Гэта лепей. І падпіска там каштуе не так шмат, таму што я не памятаю, колькі я аддаю за падпіску на Google Docs, ну на Google Drive. Але мне здаецца, што ў мяне там 2 тэрабайта і ўсё добра. Яшчэ ў мяне 2 тэра набудзена ў iCloud драйве таксама. Таксама ёсць адсутнічая рэклама. Ну, яна камусьці мешае? Не. Вось калі яна будзе як на YouTube, ведаеш, калі ты заходзіш на якісьці канал, там адразу відос, типа... Вось YouTube Premium яна быў таксама. Так. Унікальная рэакцыя. Аніміраваныя аватары, прэміяльныя стикеры, значок у профілі. Памятаеш, яны выкацілі гэты эмоджи, які баклажан? Так.
Мне здаецца, што там усё такое будзе, і гэта для дзяцей нейкі фейкі. Манга Берсерк ўсё ж такі атрымае завяршэнне пасля таго, як яе аўтар Кентара Міура раптоўна помер у траўні 2021 года ад расслаення аорты. І гэта вельмі цудоўная навіна, таму што не гэта вельмі цудоўная навіна, то што яе завяршаць. Ты будзеш гарыць у пекле. Не. Ніколі яго ненавідзеў. Ёсць вельмі добры анекдот на гэты конт. Анімешнік упаў у кому, вось, пролежаў 19 год, прачынаецца і такі, што здарылася новага? І такі, 3 новыя главы Берсерка выйшлі. Я хацеў сказаць, што гэта вельмі добрая навіна, таму што вельмі шмат людзей чакае, калі завяршаць арку. Яе дапіша Кадзі Мардуй, сябар дзяцінства і асістэнт Міура, і ён ведае і канцоўку, ён ведае канцоўку арак асноўных, якія ёсць. Ён сказаў, што он не будзе дапісваць тыя аркі, якія ён памятае недакладна, і што зараз хутка выйдзе завяршэнне тых арак, якіх зараз не дапісаў Міура. Вось, і выйдзе некалькі тамоў, выйдзе некалькі глав. Вось, і гэта вельмі цікава, таму што я вось чакаю, калі Берсерк атрымае нармальны аніме-серыял, нармальную аніме-адаптацыю, якую можна будзе паглядзець, таму што тая, якая... А чым табе старая не падабаецца? Тым, што яна старая ўжо, таму што яна вельмі... Але яна выглядае добра нават зараз. Ну так, здаецца так. Просто яна там 4:3, вось такая некая неказістая, і не хапала грошаў, але з таго часу Берсерк абзавёўся яшчэ шмат фанатаў, і мне здаецца, што яму трэба. Трэба, каб Берсерка ў свае рукі ўзяла тая студыя, якая малявала апошню Кастельванію. Так, але ж гэта не японская студыя. Ну, мабыць, так. Буду сачыць, мне трэба звярнуцца да Берсерка. Я спыніўся просто на, мабыць, 200-й часткі, а іх там 340 зараз. І мне такой, надо дачытаць. Клініка можа атрымаць працяг. Стваральнік серыяла Білл Лаўрэнс расказаў падчас сустрэчы з фанатамі. Адзін з фанатаў спытаў аўтара пра тое, чым бы іх персанажы займаліся цяпер, на што Лаўрэнс з жартам запярэчыў, што яго проста на сцэне просяць напісаць перазапуск серыяла. Так, просім, пішы. Але не так, як 9-й сезон. І 8. Нет, 8 добра. Ну ладно, да, 8 яшчэ, куды не ішло. Гэта 9, там ужо пачалося пра якоюсь цэлай. Але яго ўсё роўно, я першы раз, калі глядзеў клініку, я 9-й сезон цалкам паглядзеў. Я таксама. Я такі, серыял скончыўся вельмі лайняным сезонам. Добра, але не добра. І вось наступныя 6 раз, калі я перагляджаў клініку, я скіпаў 9-й сезон. Я таксама. Я такі, вось, на 8-м разе гэта... Можа не 6, а 600. Таму што я не ведаю, колькі раз я яго глядзеў. Бо клініка, мне здаецца, на першым месцы у мяне клініка ідзе. І як я сустрэсіў вашу маму ў мяне? Ну, мне здаецца, на другім месцы гэта будзе... Сябры нейкі? Ой, ненавіжу сябру. Да? Так. Ой, амерыканскія богі, мне здаецца. Вельмі цудоўны серыял. Ці прапаведнік таксама цудоўны. У прапаведніка ёсць цудоўны комікс. Так, я ведаю. І ось зараз я гляджу гэту навіну, і я паглядзеў бы на тое, які-небудзь, ведаеш, міні-серыял, у якім распавядаецца аб тым, як галоўныя персанажы клінікі жывуць асобна адзін ад аднаго. Там не трэба багата. Вось, як зараз робяць 9 серый, і добра, гэтага хопіць. Як гэта зрабілі з Дэкстарам. Таму што Дэкстар таксама вельмі лайна скончыўся, і яму далі працяг, які проста зачыніў яго да канца, і вось я б такое пра клініку таксама бы паглядзеў. Ну, клініка па факту уже зачынілася на 8-м сезоне. Вось, усе гісторыі, усе даведались, хто засунуў пені у дзвер. Чого я вспомнил? Я адразу слеза такая потекла. Не, вось было б цікава даведацца, што далей. Але наколькі я памятаю, вось я яго як перагледжваю. Я калі забываю весь серыял, я яго зноў перагледжваю. І мне здаецца, што у апошняй серыі
ці гэта было ў 9 сезоне, распавядалось пра тое, што уборшчык памер. Не, я такога не памятаю. Ці гэта мне прыснілася? Ну вось калі хто ведае, надрукуйце ў каментарах, будь ласка, бо мне зараз будзе вельмі стрэсовае состояние. Так, Тодд Філіпс выклаў вокладку сцэнарыя працягу Джокера з падзагалоўкам «Folly a Dogs». Шмат хто ўбачыў гэтым адсылку на Харлі Квін. Мне вось цікава, Харлі Квін таксама будзе такая же, як і Джокер, просто... Так Харлі Квін такая ўвесь час і была. Ну, я паглядзеў гэтага Джокера, мне здаецца, можа гэта ось суб'ектыўна мая думка, але я не ўбачыў у гэтым фільме таго Джокера, якога я бачыў у коміксах, якога я ўбачыў у фільмах пра цёмнага рыцара. Ось гэта не той Джокер, гэта проста якісьці псіхапат, які прыйшоў да Урганта і такі Ты глядзеў яго? Я глядзеў, але я яго скіпнуў, таму што я тады захварэў, і мне было вельмі кепска, і я яго не даглядзеў, я яго, мабыць, праз 40 хвілін скіпнуў. Таму што мне проста было вельмі цяжка глядзець у той час. Калі камусьці здаецца, што ён мне не спадабаўся, ён спадабаўся мне. Але гэта фільм не пра Джокера. Гэта той жа выпадак, як і з Ведзьмаром, серыялам Ведзьмаром. Назавіце серыял яксьці інакш, і будзе цудоўна. Але, ну гэта не тое, штосьці не тое. Ось паглядзіце, пачытайце комікс «Убійственны жарт». Там Джокер. Мне здаецца, што гэта самы такі жорсткі. Ну, не, просто зоркавы комікс зорачны, таму што ён такі самы папулярны у свеце. Не ведаю. Фільм добры, але гэта не Джокер. Там ёсць адсылкі, так, Готэм, там з'яўляецца гэты, як яго, Брус Уэйн, усё такое, але... Вялікі дзякуй за тое, што паслухалі. Нагадваю пра тое, што ў нас усё яшчэ ёсць тэлеграм-канал. У нас усё яшчэ ёсць шмат сетак, на якія можна падпісацца і у вашых падкастапрыёмніках. Дадавайце нам адзнакі на Apple падкастах, ставьце падабайкі на Яндекс.Музыкі. Таксама адзнакі на Spotify, калі вы нас яксьці слухаеце на Spotify. Пашэруйце наш падкаст сярод сваіх сяброў, бабуль, дзядуль, мам. Ну, вы ведаеце. Так, усіх. Нават сабакі можете свої показаць. Ці кату. Всім да пабачэння.